Гэта пара і аўтар Яўген Валошын. Многія беларусы жылі і думалі, што наша краіна маленькая і нязначная. Але аказалася, што ў кантэксце геапалітычнага процістаяння беларуская тэрыторыя адна з найважнейшых тэрыторый на планеце Зямля. Прама сёння пра гэта я хачу пагутарыць у відэа. Па-першае, у чым выяўляецца гэтая значнасць. Па-другое, месцазнаходжанне Беларусі выклікае вельмі сур'ёзныя для нас рызыкі, і прычым тут ядравая зброя. І трэцяе, якія рэалістычныя сцэнары развіцця падзей магчымыя для Беларусі ўжо ў хуткім часе. І каб не быць галаслоўным, рыхтуючы гэтае відэа, я пагутарыў з амерыканскім гісторыкам, доктарам гістарычных навук Юрыем Фельштинскім. Каму цікава, поўная версія гутаркі, будзе размешчаная спасылка пад гэтым відэа. Таксама я хачу абмеркаваць унутрыпалітычныя сітуацыі ў Беларусі і ў Расіі сёння, ці магчымыя нейкія нечаканыя сюрпрызы. І перш чым я пачну, я прашу вас, каму гэта бяспечна, калі ласка, каментуйце гэтае відэа, ставце лайки. Это не для самалюбавання, не проста там для таго, каб былі прагляды і мы тут весяліліся ад гэтага. А хто паважае контент канала Пара, хто зацікаўлены ў прасоўванні беларусацэнтрычнага контенту, калі ласка, рэагуйце. Алгарытмы YouTube так працуюць, што проста гэтае відэа будуць лепш прасоўвацца. А таксама, хто хоча ўплываць на змест канала Пара, дапамагчы каналу, зрабіць падказкі, калі ласка, напішыце на e-mail, ён таксама размешчаны ў апісанні да гэтага відэа. І пачнем з унутрыпалітычных сітуацый. Раней я разглядаў сцэнары, што Александра Лукашэнку могуць ліквідаваць, калі ён не падтрымае гэты вар'яцкі, абсалютна фашысцкі курс Владзіміра Пуціна з вайсковымі агрэсіямі. Ну, выглядае, што Лукашенка падтрымаў гэты курс, здаў тэрыторыю Беларусі як вайсковы плацдарм, ажыццявіў дзяржаўную здраду, ну і часова, пакуль не пачнецца вайна, Лукашенко знаходзіцца ў бяспецы. Ну, таксама вот эту электаральную пару ў Беларусі я разглядаў у звязцы з перавыбарамі Пуціна ў Расіі, якія яшчэ не адбыліся, так? То есть сцэнар, імавернасць ягоная яшчэ застаецца. Але зноў-такі ў Расіі Пуцін выйшаў на таталітарны пік, забойствы палітычных канкурэнтаў, забойствы былых паплечнікаў, таксама ўсіх напалохаць, паказаць сваю моц, і дасягнуў у гэтым значнага поспеху, і здавалася б, там абсалютна нічога не можа змяніцца, перавыберуць Пуціна, і вайсковы гэты курс далей працягнецца. Але вы ведаеце, днямі амерыканская і брытанская амбасады размесцілі паведамленні пра надзвычай высокую рызыку тэрарыстычных атак у Маскве. Ну, я ж думаю, такая інфармацыя не бярэцца з роўнага месца, і я падумаў, хто можа быць зацікаўлены ў нейкіх тэрарыстычных атаках у Маскве? Украінцы, каб дэстабілізаваць сітуацыю. Ведаеце, я абсалютна перакананы, што украінцы не дзейнічаюць такім чынам. Амерыканцы, я не ведаю проста выпадкаў, каб там былі датычныя да нейкіх тэрарыстычных атак амерыканцы. Таксама адпадаюць гэтыя варыянты. Кітай, які можа быць незадаволены з гэтай ваяўнічасцю Пуціна, што там это можа перашкодзіць экспарту у еўразвязах і так далей. Ну, Кітаю ўсё ідзе добра ў плане Расіі. Яны паступова хітра ажыццяўляюць анексію, падгрыбаюць пад сябе сыравіну расійскую. Я не думаю, што тут можа быць датычны Кітай. Ну і застаецца толькі варыянт, што гэта могуць быць патэнцыйныя разборкі паміж рознымі крыламі Крамля, ну ці рознымі групоўкамі унутры Расійскай Федэрацыі. Я не ведаю, напрыклад, там сепаратысты, людзі, якія хочуць аддзялення ад Расійскай Федэрацыі, так? Ці людзі, апаненты Пуціна, ці скрытыя апаненты, якія маюць планы, якія хочуць дэстабілізаваць сітуацыю. Ну што ж, нам застаецца толькі сачыць. Да гэтых выбараў літаральна засталося некалькі дзён, чакаць доўга не прыйдзецца, пабачым, што будзе. Канешне, варыянт, калі б штосьці адбылося і не стала Пуціна, і пачаўся б адкат ад вайны, быў бы для нас вельмі спрыяльны. Ну а цяпер давайце пра галоўнае. Чаму Беларусь адна з найважнейшых краін на планеце Зямля прама сёння? Юрый Фельштинскі, інтэлектуал, доктар гістарычных навук, амерыканскі гісторык расійскага паходжання,
Папулярная асоба ў расійскамоўным Ютубе. Ён робіць асаблівы акцэнт на Беларусі. Нават калі інтэрв'ю ў яго бяруць украінцы, там расійскія блогеры і журналісты. Но я не думаю, што ў Радгерскім універсітэце знакамітым, мы ведаем яго па серыяле «Клан Сапрана», ці ў Брандейскім універсітэце прафесара прымушаюць гаварыць пра Беларусь, акцэнтаваць увагу. Ну проста сітуацыя такая, што Беларусь сапраўды адна з найважнейшых тэрыторый. І я прашу выбачыць мяне украінцаў, так? Стратэгічна кантроль над Беларуссю для той жа Украіны куды больш важны, нават чым Крым и Донбасс. Беларусь выводит Российскую Федерацию на границу сразу нескольких европейских государств, что в смысле планирования атаки, сухопутной атаки, главенствующий момент. Беларусь, опять же, в силу своей геополитической ситуации, в силу того, как она расположена на мировой карте, к сожалению, для Беларуси всегда оказывалась в центре всех войн. Потому что, опять же, нельзя, не случайно Беларусь сегодня является главной транзитной территорией между Российской Федерацией, например, и Европой. Потому что нельзя попасть в Россию, не проехав через Беларусь, и нельзя попасть в Европу из России, не проехав через Беларусь. Да, даже китайский экспорт. Даже китайский экспорт, совершенно верно. Поэтому к войне это тоже относится. С точки зрения интересов Украины, вот в контексте войны, как вы считаете, все-таки какая территория наиболее важная в плане контроля? Это Донбасс, это Крым или все-таки территория Беларуси? Беларуси, безусловно, двух мнений здесь быть не может. С потерей Беларуси Россия теряет возможность проводить сухопутные операции, и вообще какие-либо военные операции против Восточной Европы, то есть против Европы. С наличием Беларуси остается угроза прежде всего для сухопутных операций российских войск против Восточной Европы. Это то, что всех беспокоит. Вот я сейчас был в Литве и в Польше. Это то, чем население этих стран и правительство этих стран вполне обеспокоены российским вторжением. Так что да, Беларусь в этом плане намного важнее, безусловно, и Донбасса, и даже Крыма. Вялікая значнасць беларускай тэрыторыі, на жаль, стварае для нас, я б нават так сказаў, рызыкі Армагеддону і адносна ў хуткім часе. Асабліва пасля заяваў Лукашэнкі і Пуціна пра размяшчэнне ў Беларусі тактычнай ядравай зброі. Но это ж робіцца не проста так. Нездарма першы фармальны кіраўнік Беларусі Станіслаў Шушкевіч, ён так ганарыўся вывядзеннем ядравай зброі з тэрыторыі Беларусі. І глядзіце, якая атрымалася цікавая сітуацыя. Я мяркую, ніхто не будзе спрачацца, што Беларусь пад поўным кантролем Расіі, так? Але ў поўным сэнсе анексію ці акупацыю Беларусі, вось у поўным сэнсе, яны не завяршаюць, не ўсталёўваюць у Беларусі расійскі трыкалор ці двуглавага арла, прыбраўшы лукашэнкаўскія сімвалы. Это цікава, але тут з'яўляецца ядравая зброя. І гэта вельми таки кошмарный, подступный план российцев. Вот как только война началась, с Украиной, в феврале 22 года Лукашенко вывел Беларусь из безъядерного статуса. Но переброска ядерного оружия в Беларусь, как мне показалось, делается не с целью приблизить это оружие к границам Европы, потому что на самом деле в этом нет необходимости. И даже не с целью, опять же, угрожать каким-то странам с более близкого расстояния в Европе, потому что для этого можно было бы перебросить ядерное оружие в Калининградскую область, являющуюся частью Российской Федерации и стратегически расположенную лучше, чем Беларусь, потому что из Калининградской области можно наносить удары по всей Европе, хоть до Португалии, дотянуться. А с точки зрения подготовки
гибридной атаки ядерной против Восточной и Центральной Европы именно из Беларуси для того, чтобы избежать ответного удара по территории Российской Федерации. И вот в этом, мне кажется, был и есть план, это та причина, по которой до сих пор никто в России, обратите внимание, не заикается про аннексию Беларуси, при том, что все территории маломальски оккупированные российскими войсками, Путин сразу же норовит аннексировать и объявить неотъемлемой частью Российской Федерации. Вот это, как мне кажется, создает для Европы неимоверный фактор риска, настолько серьезный, что я бы считал, что как бы важнее об этом было позаботиться и превентивно да, встать на позицию организации как бы освобождения Беларуси от российских войск. Но в связи с этим я, да, говорил, что я считаю, что для Украины было бы очень важно с точки зрения, кстати говоря, задач, стоящих перед Украиной, создать на базе полка Калиновского там, белорусскую дивизию и да, как бы освободить Украину от российской оккупации. А вы имеете в виду Беларусь освободить? Извините, да, освободить Беларусь от российской оккупации. И я как бы считаю, что с потерей Беларуси Россия проигрывает войну в Украине, потому что не контролируя Беларусь, сама задача, да, захвата Украины с юга и востока, она бессмысленна. Да, это невозможно сделать с военной точки зрения. Ну і бачыце, якая сітуацыя прама сёння, які стан найважнейшых заходніх краін. Это неймаверна проста так. Блакуюць мяжу з Украінай, каб адтуль зерне не вывозілася. Расійскае зерне праз Беларусь спакойна ідзе ў краіны еўразвяза. Это ж якія двайныя стандарты. Расейцы ў адкрытую запускаюць па ўкраіне ракеты далёкабойныя. Гэтыя далёкабойныя ракеты для сіметрычнага адказу не перадаюць. Больш за тое, санкцыі не санкцыі, з заходніх краін у Беларусь ідуць тавары двайнога прызначэння, розныя там мікрашыпы, якія відавочна ідуць з Беларусі ў Расію і потым ужываюцца вот эта электроніка для стварэння гэтых ракет, якімі бомбяць Украіну. Слухайце, ну няма проста цэнзурных словаў, усё это опісаць, вось гэтыя двайныя стандарты. Но я так мяркую, што Лукашенко і Путін у хуткім часе прымусяць заходні свет зразумець вось гэтую важнасць беларускага балкона. І ўвогуле вот этой адносіны Расіі з Захадам у нечым мне нагадваюць гісторыю пра Пітона. Значыцца, жанчына купіла Пітона і так полюбіла, і спала з ім, і цалавала штодня. І тут раптам гэты Пітон пачаў худнець. Катастрафічна просто схуднеў, страціў там больш за палову сваёй вагі. Яна пашла да кампетэнтных ветэрынараў. Ой, мой Пітон, мой пачаў худнець, бедны. А кампетэнтныя ветэрынары кажуць, паслухай, сітуацыя такая, што пітоны худнеюць перад тым, як сажраць сваю ахвяру. Ты з ім спіш, і ён схуднее да той ступені, каб цябе проста праглынуць. І вось гэта адносіны Захада з Расіяй. Яны ім, значыцца, мікрашыпы пастаўляюцца, Расія збіраецца на іх напасці, іх сажраць, і гэта адбудзецца. І, на жаль, пад раздачу ў першую чаргу, як цэнтральная краіна вот этого тэатру баявых дзеянняў, трапіць Беларусь. І я задаў Юрыю Фельштинскаму пытанне все-таки, скажыце, як вы лічыце, якія сцэнары развіцця падзей рэалістычныя могуць быць для Беларусі у хуткім часе. Пры гэтым я прыгадаў, што Фельштинскі прадракаў, што з тэрыторыі Беларусі па Літве ці Польшы будзе нанесены ядравы удар у кастрычніку 23 года. Гэтага не адбылося. І вось што на гэта адказаў прафесор. Давайте просто ради такой исторической справедливости. Вот когда в 2014 году Россия вошла в Украину,
Я был одним из тех, кто утверждал, что там, не позднее, условно говоря, 1 октября 2014 года Россия начнет сухопутные операции против НАТО. Этого не произошло. Ну, как бы хорошо, что этого не произошло. Этого не произошло, но 1 октября Россия прекратила, тем не менее, вот, операцию «Новороссия» в Украине, да, ограничившись такой позиционной войной на Донбассе и за Донбассом, но высадила войска в Сирии и заняла довольно как бы серьезные позиции в Сирии, которые держат до сих пор. Вот сейчас действительно я говорил о том, что до 1 октября, что я ожидаю, что до 1 октября будет открыт новый фронт из Белоруссии ядерными ударами по Восточной Европе. Этого не произошло, и хорошо, что этого не произошло, но тем не менее 7 октября была атака Хамаса против Израиля. То есть опять мы увидели открытие этого нового фронта, да, просто как бы этот новый фронт открывается не в Восточной Европе, что мне, ну, как историку, да, кажется вроде бы более логичным, а открывается почему-то на Ближнем Востоке. Поэтому я предполагаю, что 24 год будет годом Ближневосточного фронта теперь уже. А вот российско-украинский будет позиционным, да, фронтом. И здесь Путин будет ждать результатов выборов в Соединенных Штатах. Потому что если президентом становится Трамп, и если Путин захватывает таким образом Вашингтон, то у него как бы открываются новые возможности стратегические для войны в Европе. Чего я на самом деле опасаюсь в 2025 году, что если Трамп действительно станет президентом и придет в офис 21 января 2025 года, и выведет Америку из вовлеченности в европейские проблемы, а это то, что произойдет, Европа лишится ядерного зонта Соединенных Штатов, и будет нарушен ядерный баланс сил в Европе. И если это произойдет, то вот теперь уже фактор наличия ядерного оружия в Беларуси, он становится серьезным, потому что в Европе ядерное оружие есть только у Франции и у Англии. Франция, как она обычно делает в критические ситуации, ну, мы это знаем по истории Второй мировой войны, сразу же заявит, что она как бы вообще ни в чем не участвует. И это противостояние уже будет между Великобританией и Белоруссией реально. И искушение задействовать ядерное оружие для ударов по Восточной Европе, как мне кажется, будет у Путина довольно серьезно. То есть я думаю, что эта угроза ядерного удара из Беларуси, подчеркиваю, по Восточной Европе, ее нужно рассматривать как реальную. Поскольку эти удары, ну, мы сейчас говорим, конечно, про теорию, да, и будем надеяться, что я фантазирую, будут наноситься из Беларуси, то ответные удары будут наноситься тоже по Беларуси. Но ядерные удары по Беларуси, как мне кажется, наносить достаточно рискованно, потому что утечка радиации будет в соседние государства, в том числе в Скандинавию, в том числе в Прибалтику. Поэтому ответные удары будут наноситься, конечно же, обычными видами вооружения. Шановная публіка, ну нічым не магу вас усцешыць. Беларусы будуць жыць як на іголках, разгарэцца можа ў кожны момант. Вось такая сітуацыя.
Ну і абсалютна рэальна, што гэтыя перавыбары Пуціна пройдуць так, як ім патрэбна. Яны збяруць для мясных штурмаў, мабілізуюць людзей сотнямі тысяч. І калі ў Беларусі з'явіцца значны вайсковы кантынгент, это сігнал, што ўсё, 100% у хуткім часе пачнецца. Але, на жаль, і без гэтага ўжо ўнутры Беларусі падрыхтаваныя падраздзяленні для гібрыднай агрэсіі у накірунку Балтыі, магчыма, Польшча. Ну і ўвогуле магчымы і наступ на Украіну. Так, Кіеў блізка, на жаль. І магчымы паўторны наступ туды, это відавочна абсалютна. І пачне прылятаць у адказ, і рызыкі, карацей, вельмі сур'ёзныя. Но у мяне ёсць нейкае ўнутранае адчуванне, што гэтая сітуацыя павінна неяк разруліцца, так? Ну не можа быць, каб гэтыя злачынствы супраць чалавечнасці, яны так доўга, гадамі працягваліся. Это ж здзекуюцца з людзей. Да мяне даходзіць інфармацыя, у тым ліку ад турэмшчыкаў, што адбываецца ў вязніцах. Яны самыя ў шоку, яны кажуць, што такія людзі, як Ігор Лосік, напрыклад, там. Марыя Калеснікава проста, Лосік увогуле жывым не выйдзе з вязніцы, вы разумееце гэта? І такіх шэраг людзей у нас. І Марыя Калеснікава выйдзе інвалідам. Не можа это так доўга працягвацца. Я вельмі спадзяюся, што ва Ўсявышняга ёсць план датычна Беларусі, ну, тэрміны ніхто не можа ведаць. І я прашу вас ставіцца да агучаных сцэнароў у гэтым відэа толькі як да сцэнароў. Это не прадказанне, што так будзе. Это сцэнары у ліку і іншых, нестандартныя сцэнары. Ну, што нам застаецца? Сашыць за сітуацыяй, ну то сочым, трымаемся. Жыве Беларусь, слава Украіне, пара.